Брэст заўсёды быў месцам сустрэчы розных культур, і гэта наўпрост адбілася на яго архітэктуры, а таксама на ўзнікненні таямніц і міфаў. Горад увесь час адчуваў уплыў розных палітычных сілаў і рэлігійных цэнтраў. Ватыкан, Кіеў, Масква і Канстанцінопаль уважліва сачылі за яго лёсам. Прапануем разабрацца ў будове горада крыху хутчэй, чым за 1000 гадоў. Пагаворым пра рэлігійнае жыццё Берасці, якое не толькі зрабіла горад вядомым на ўсю Еўропу, але і паступова змяняла гарадскую архітэктуру. Берасці было шматканфесійным і шматнацыянальным горадам. Тут жылі праваслаўныя, католікі, пратэстанты, юдэі. У горадзе для іх узводзіліся сінагогі і храмы. Толькі ўявіце, якой рознай была архітэктура. Берасці зрабілася адным з цэнтраў рэфармацыі, калі сам канцлер вялікага княства літоўскага Радзівіл Чорны заснаваў тут першую кальвінісцкую грамаду і друкарню. Усплеск цікавасці Ватыкану да Брэст-Літоўску, ужо так горад згадваецца з канца 16 стагоддзя, быў напрост звязаны з увагаю папскага пасаду да месца правядзення царкоўных сабораў. Праваслаўныя біскупы з 1589 года пачалі часцей збірацца ў Брэст-Літоўску, а не ў Наваградку ці Вільні. Пазней па запрашэнню магнатаў і шляхты сюды пачалі прыязджаць манахі розных каталіцкіх ордэнаў. Напрыклад, езуітаў запрасілі сапегі, а трынітарыяў – радзівілы. Акрамя мясцовых адмыслоўцаў, кляштары праектавалі і заходнееўрапейскія архітэктары. Што яны рабілі ў Брэст-Літоўску? Дзе грошы, там і найлепшыя розумы. Часцей за ўсё гэта былі архітэктары нямецкага або польскага паходжання, з Гданьску або Кёнігсбергу. Згадваюцца і спецыялісты з Італіі. Прыток замежных майстроў выклікалі контррэфармацыя і масавы пераход з праваслаўя і пратэстантызму ў каталіцтва. Каб заключыць кантракт на будаўніцтва кляштару, пажадана было быць прадстаўніком адпаведнага ордэну. Такім чынам, шмат дасведчаных і таленавітых архітэктараў з заходняй Еўропы працавала ў гэты час у Брэст-Літоўску. Да 18 стагоддзя тут узніклі кляштары 7 ордэнаў самых розных стыляў. Гэтак горад выглядаў ужо да пачатку 19 стагоддзя. Неўзабаве на яго месцы была пабудаваная крэпасць Брэст-Літоўск. Будынку кляштараў былі разабраныя або перабудаваныя пад патрэбы арміі, а рэлігійнае жыццё разам з гараджанамі перамясцілася на 2 кіламетры на ўсход, дзе і стаіць сучасны Брэст.